Тучи сгустились, им сказали, что вы не просто Беларусь, а вы еще советская Беларусь. Не хапала людзей, якія рабілі мастацкі супраціў. И Советский Союз раз в 100 больше, чем Финляндия. Но финских парней это не останавливает. Пытанне, а што ж мы шукаем? Ну вы ж разумееце. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, я з радасцю кажу, вяртаюся да гэтай фразы, як звычайна у нашай студыі вядучыя Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні пачэсны госць, рэжысёр Алексей Палуян. Добрый день, спадар Алексей. Добрый день. Спадар Алексей троху запалоханы размовамі і наездамі Максіма, якія адбываліся падчас падрыхтоўкі да запісу нашай размовы. Я спадзяюся, што ён знойдзе ў сабе мужнасць і рашуча адказаць на ўсе нашыя каварныя пытаннічкі. А ведаеце, Алексей, з чаго я пачну? Я вось памятаю, асабліва на пачатку нашай праграмы, вельмі любіў пытацца у людзей творчых прафесій, там, паэтаў, пісьменнікаў, музыкаў, і пытаўся іх, вот скажыце, можа быць, у вашай творчасці ёсць там нейкая песня, нейкі верш, нейкі там эсэ, дзе фактычна вот так вот, вы, можа, так не спецыяльна, але так атрымалася, што ўзялі і прапісалі беларускую нацыянальную ідэю. Вось зараз так вот, пачытаўшы, можна сказаць, о, тут ж у мяне гэта ўсё, вот, я тут гэта спяваў. Вот у вас. Можа быць, ёсць такі фільм? Ну, вось цікавае пытанне, таму што аднойчы на паказе ў Кіеве, мне падаецца, это было 2 месяцы таму, калі быў паказ фільма «Кураж, смеласць» у Кіеве, падышла да мяне адна жанчына і сказала: ведаеце, я была на вашым былым фільме «Возе радасць» у Менску на прэм'еры. І была сёння ўжо ў Кіеве на паказе новага фільма. І ведаеце што, мне падаецца, у вас ужо вымалёўваецца ваш стыль, і гэты стыль вельмі падобны на лёс Беларусі. Гэта вечна некае такое вандраванне, нейкі шлях галоўнага героя, які вельмі мудрагелісты шлях, вельмі такі трагічны часам, але напрыканцы ты адчуваеш, што гэты шлях ніколі не сканчаецца. Гэты шлях нейкі пошук такой надзеі, і вось ты адчуваеш, што ты ледзь яе атрымаў, але не, яе яшчэ няма. І гэты шлях увесь час працягваецца. І мне тады падалося, што это вельмі такі трапны такі вось такая ремарка, якая даволі пасуе. І насамрэч, вось мне падаецца, у кожным маім фільме ёсць такое вось такі вось шлях галоўнага героя, як і ў апошнім фільме. Я думаю, вы яшчэ не бачылі фільм, але можа сёння пабачыце, таксама ён адчуваецца, што это вечны пошук нейкай надзеі. Але напрыканцы ты адчуваеш, што гэта надзея ўсё ж такі є. Але вось яна яшчэ не ў руцэ. Але яна пакуль яшчэ недасяжная, ці яна ўжо страчаная? Мне падаецца, не. Тут гэты працэс не скончаны. Таму страціць гэты працэс скончаны. А гэта працэс пошука. І вось вы, Максім, сёння перад пачаткам трапна сказалі, што менавіта год таму вы першы раз адчулі нейкі вось такі намёк. І мне падаецца, гэты намёк ужо даўно быў. Проста за змена пакаленняў мы... Чакайце, тым людзям, якія не чулі размову па-за кадрам, намёк на што? Ну, вось спадар Максім сказаў, што намёк на стварэнне нейкай грамадскай такой супольнасці. Я лічу, што эта грамадская супольнасць была створана даўным-даўно. Пытанне толькі ўжо пра нацыю, бо вы ж запыталі пра нацыю. І мне падаецца, гэта нацыя, гэта тая супольнасць, якая была зроблена, магчыма, не геаграфічна, а неяк этнічна. Я лічу, што вельмі добры адзін прыклад, які мне стала зразумелы і больш візуальна бачна на паказе ў Мюнхене, калі на паказе фільма прыйшлі украінцы, там украінская дыаспара. І яны даволі дзіўна сказалі, што ведаеце што? Мы, як украінцы, перажылі Майдан, мы перажылі сваю рэвалюцыю. Да?
Мы вось глядзім ваш фільм і разумеем, што мы б так не змаглі. Мы лічым, што вы неяк не дажалі, вы неяк не перамаглі. І ў той момант я зразумеў, што гэта можна неяк на такім генетычным узроўні мы не можам ніколі параўноўваць себя з украінцамі. І грузіны, калі глядзяць той фільм, таксама мне кажуць. Ну вось настаялі без вашага абутку на лаўках, вось, і не перамаглі. І мне падаецца, вось, можа, і гэта і ёсць наша некая нацыянальная ідэя, што вось гэтым мы адрозніваемся, і ў гэтым ёсць наша некая генетычная такая нацыя, якая адрозніваецца ад іншых, ад шведскіх, як вы сказалі, ад грузінскіх, ад украінскіх. І гэта вось тое, што мы ўвесь час у нейкім пошуку. Але знайсці не можам, таму што самага галоўнага няма пытання, а што ж мы шукаем? Вам не падаецца, што гэта вельмі не тое, што сумна, гэта трагічна? Падаецца. Про пошук. Вот вы сейчас говорили про то, что белорусы ищут себя. Когда я себе представляю поиск, то вот, допустим, у белорусов есть соседи-литовцы. Значит, у них сразу после выхода из после распада Советского Союза Ландсбергис. И это, в общем, такой романтик. Он очень погружен в историю. Он очень много говорит о прошлом Великого княжества Литовского, о языке Литвы. Потом они его меняют на Бразаускаса. Бразаускас — это такой успешный министр строительства в Литовской ССР. В общем, коммунист-коммунист. Если вы пообщаетесь с литовцами более взрослого возраста, они скажут, что для них Бразаускас, для многих из них, тех, кто были за демократию, Бразаускас — это был просто кошмар, потому что он похож размером, он большой, высокий, широкоплечий, очень похож на Лукашенко, только без усов. Потом они этого Бразаускаса еще там на кого-то сменили, потом еще на кого-то сменили. Потом в Литве был первый импичмент в Евросоюзе. Потом вот у них сейчас там Науседа, это как будет потом, то есть, вот это для меня вот это поиск. Угу. Да, то есть сначала они много думали о своей истории и много думали о реконструкции каких-то реальностей, которые были в прошлом, и осознавали себя. Потом они сделали ход вот в советское, в прошлое, да, там как советским поигрались. Потом они зашли в Евросоюз, тоже еще как-то там думали. То есть как бы ты видишь, что люди переходят, знаете, от одной темы к другой, там, от А к Б, там, да, там, условно говоря, там, от истории к советской модернизации, от советской модернизации к Евросоюзу, оттуда еще куда-то. Вот это и есть процесс. Да, такая же история там, у эстонцев. Да, там, она тоже очень богатая. Если вы посмотрите какие-то переводы на английский, на русский язык дебатов в парламенте Эстонии, то там тоже как бы у них там много проектов, и они как бы вот соглашаются. Наверное, вот этот проект хороший, потом проходит время, нет, он не хороший, вот этот лучше. И это и есть поиск. У белорусов вот это не поиск, по-моему. Это просто отсутствие диалога. Там как бы, они не собирались ничего искать, мне кажется. Чаканне пакуль яно само ўсё не. Ну, это чаканне гадо. Да. Можна сказаць, у чаканні гадо, як у Бекета у романе «Чаканне гадо». Калі ўвесь час ты чакаеш, чалавек на лаўцы... А может, они не ждали ничего? Белорусы? Да, как бы вот оно вот, как бы, знаете, как бы вот тучи сгустились, вдруг пришли какие-то люди и сказали, а вы теперь отдельная страна Беларусь. Ну, бог с ним, хорошо. Потом тучи сгустились, им сказали, что вы не просто Беларусь, а вы еще советская Беларусь. Ну, слава богу, давайте. Потом пришли, опять как-то там какие-то геополитические вихри эти там проносятся. Им приходят и говорят, ребята, вы теперь независимая страна. Ладно. Потом как-то Лукашенко случился. Лукашенко это просто как наводнение, как бедствие. Вот у вас теперь Лукашенко. Ну, Лукашенко. И какой-то голос подали люди только вот год назад. И то не все. Да, там, как выясняется, там, спустя год, что, в общем, многие как бы, ну и бог с ним. Вот, и, может быть, это вообще какое-то отсутствие полемики, отсутствие не ожидания, а вот просто, безразличие какое-то. Ну, то есть, вот, мне все равно. Ну, я здесь з вами згодны. Я лічу, што это адчуваецца, вось там такая млявасць, але не так клішэшная млявасць, про якую нам уже хто толькі не распавядае. Мне падаецца, гэта такая стомленасць і,
Можа, бадай, адначасова гэта бесперспектыўнасць якая. Напрыклад, зараз я працую над сцэнаром новага фільма, там будзе пра працэсы, якія былі не скончаны да канца ў пачатку 90-х. То бок, я лічу, што вось, калі мы размаўляем зараз пра пошук, той пошук быў, можа, у такім стане ў пачатку 90-х, дзе мы ўжо намацоўвалі, што прыблізна мы зараз, ось, кажучы, атрымалі тую свабоду, я тут з вамі згодны, што беларусы ў пачатку 90-х не вельмі змагаліся за. І можа, зараз мы праходзім гэтыя працэсы, праходзім гэтыя працэсы не так пажадана, як нам хацелася, і можа, то, што зараз адбываецца, і мае сэнс таму, што мы павінны ўсё ж такі свой кошт заплаціць, але ўжо гэты кошт зараз будзе вельмі дарагім. Я спадзяюся, што тут пытанне ўжо пра незалежнасць ідзе, магчыма. І вось тыя працэсы, на мой погляд, таксама вельмі рамантычна і наіўна былі не скончаны. І, конечно, это наше пакаленне, якое размянілася, наше пакаленне, яно зараз павінна гэты працэс неяк сканчаць. Але ў такіх межах, у якіх зараз мы знаходзімся, гэты працэс не так лёгка і скончыць. І дабудаваць тую нацыю зараз, канешне, ў такіх умовах вельмі складана. І таму вось гэты працэс уздыму, працэс кроку, і сказаць слова «не», які адпачаўся ў прошлым годзе, гэта, на мой погляд, таксама не нешта, штосьці новае, гэта іншы маштаб, да? Але падабенства ёсць пачатку 90, толькі зараз гэта ўжо іншы час, іншае пакаленне, іншая генерацыя. Вось пра гэта зараз я, напрыклад, таксама разважаю. Гэта тэма майго новага фільма, сцэнарай, які я зараз такімі працую. А мне цікава, што будзе далей. Всем интересно. Я просто про кино сейчас говорили, что у белорусов приходится думать о своей независимости в тяжелых условиях. Один из любимых моих сериалов называется «Северная война», по-моему, называется, финский, 5-серийный. Это история про то, как несколько миллионов финнов, которые, в общем, живут практически в тундре, объявляется, едут на войну с Советским Союзом. И Советский Союз раз в 100 больше, чем Финляндия. Но финских парней это не останавливает. Они прям приезжают на фронт, они прям окапываются, и 5 серий они там воюют. Я помню, когда я его начал смотреть, первый раз посмотрел, когда мы начали вести передачу, и мне как бы челюсть отвисает. Потому что 1930-е годы. Эта страна, Финляндия, ее вот в таком качестве никогда не было. Это как Беларусь. И тем не менее, массово парни приезжают на войну, там, женщины помогают им, там, или тоже участвуют в этой войне. Ну, как тогда можно было в тех условиях. И они прям все 5 серий воюют, там, как бы из отряда, который был, как бы из группы, которая приехала на войну, там мало кто остается в живых, и все и как бы заканчивается тем, что война, объявляется конец войны, и эти, как бы, люди уезжают обратно к себе домой. Но ситуация, как в Беларуси, у финнов, там, получается, 70 лет назад получилось остановить целый Советский Союз. Всю эту махину остановить на границах, чтобы она никуда не двинулась. Белорусам никакой Советский Союз останавливать не надо. У них там как бы вся проблема, это там 300-400, несколько сотен этих в черных шлемах. И это напрочь убивает все общество. Они не понимают, что с этим делать, как с этим делать. Я лічу, што беларусы спыняе не гэта, я лічу, што беларусы спыняе страх. А почему страха не было у финнов? Тоже не... Тут трэба зразумець больш пра гісторыю, пра тую гісторыю, які выбор стаяў перад фінам. А перед беларусамі какой выбор? Мы тады 30-х, зараз. Гэта складаны час. Зараз народ становіцца больш канфармістычным. Я лічу, зараз крыху утульна жыць становіцца ўжо, на жаль, больш актуальны, чым раней. Раней людзі выжывалі, экстэнцыялізм быў іншы раней. У 30-х годах і зараз. Мне падаецца, вельмі складна параўняць. Ўсё ж такі, вяртаючыся да нацыянальнай ідэі і да ролі творчага чалавека. Як вы лічыце, ці... па-першае, мне чамусьці падаецца, што, па-першае, гэтую ментальнасць сённяшняга, не моладзі, ў прынцыпе, але большасці папярэдняга пакалення выхавалі кіношнікі сваімі фільмамі на партызан-фільме створанымі, якія былі ўсе пра вайну. Безумоўна, гэта
быў трагічны час гісторыі Беларусі, другая сусветная вайна. Але калі ўсё толькі не дарма ж Беларусь фільм стаў партызан фільмам, тому што ўсё толькі пра вайну. І вот выхавалі такіх людзей, якія карыстаюцца такімі вот, абы не было вайны. Каб толькі вот нас не чапалі, каб усё было ціха, спакойна. А такія людзі, яны могуць нешта змяняць, яны могуць нешта знайсці. Ім патрэбны ўвогуле пошук нейкі. Бо гэта ж нейкую рызыку стварае. Я згодны з вами, да, што вось гэта таксама адзін з прычыннікаў, які зараз мы кошт плацім. Мы плацім кошт за наше маўчанне. Да? Той ж самы кошт, што плацілі немцы ў 30-х. За тое маўчанне, за тое, што вельмі хутка былі заклеены вочы людзям. Да? Ось я жыву ў горадзе, які першы ў Гэсені пачаў спальваць кнігі. 30-х годах, у Кассель. Это першы горад у Гэсені, дзе пачаў спальваць. І я бачу вялікую, не хочу казаць, што вялікую паралель з нашымі сітуацыяй, это вельмі дзіўна было б, але я бачу, што вельмі хутка былі зачынены рты беларусам у 90-е. Вельмі хутка. І я не думаю, што звязана гэта з фільмамі, якія глядзелі нашы бацькі, бо кінематограф савецкі, ён вельмі лёгка было сказаць, што ён быў толькі партызан фільм. Ён быў вельмі, вельмі разнастайны. І там былі такія майстры, якія у тых умовах спрабавалі давесці свае думкі. Фільм Адар'я Саляні праз камедыі можна зразумець вялізную крытыку савецкай сістэмы і шмат чаго. І іншых твар, і Тэнгіза Буладзе і так далей. Это можна столькі творцаў казаць. Я лічу, што праблема ў тым, што тая стомленасць, тая расчараванасць, якая ў людзей была ў 90-х, вось, у маёму пакаленні. Вось я памятаю размовы маіх бацькоў. Мой бацька галасаваў за Пазняка, ў 94-й, маці за Шушкевіча. І яны мне казалі, што яны ніколі не маглі ўявіць, што вось этот чалавек можа прыйсці да ўлады. Але гэта мае бацькі, это пакаленне сярэдняга класа. Яны жылі ў 80-х у ГДР. Я ледзь не нарадзіўся ў ГДР. Людзі, якія, шчыра кажучы, пабачылі нават заходнія межы савецкага, скажам, з краін савецкага блоку. Але ўсё роўна яны не змагаліся. Яны жылі, як вы сказалі, яны не чыталі газеты. Яны жылі вельмі канфармастычна. Яны не дбалі пра тыя праблемы, пра што дбалі літоўцы. І я думаю, што тут нельга казаць пра ўсягулах савецкага чалавека. Это пытанне беларусаў, я думаю. Чаму так? Магчыма, праблема ідзе ў тым, што тая інтэлігенцыя, якая павінна біць збаны насамрэч, тая творчае асяроддзе, якое было забіта ў 30-х, магчыма, гэтага не хапала. Не хапала людзей, якія рабілі мастацкі супраціў ці проста падымалі творчасці гэтай тэмы. Былі толькі, магчыма, пісьменнікі, якія маглі штосьці пісаць, але мы ведаем, якіх умовах пісалі беларускія пісьменнікі, якая это была крытыка. Вот это мои зараз такие разважания. А вот когда, вот учитывая все, что вот мы сейчас уже сказали, когда вас представляют где-то вот за пределами Беларуси, как белорусского режиссера, вас никогда не бывает ощущение, что это как бы вот некоторая натяжка? Потому что как бы вы режиссер-то есть, но вот Беларусь в том смысле, в каком вот есть шведский режиссер. Шведский режиссер, за ним стоит шведская гражданская. Нет, такого не бывает. Бывает іншае. Бывает, что в Германии меня уже лічаць нямецким режиссером. Вось гэта мне крыху такі вось невялічкі ёсць такі дыскамфорт, таму што я себя адчуваю беларускім рэжысёрам, але разумею, што я жыву уже 8 гадоў у Германії, у Беларусі прыязджаю здымаць, ці тэмы, якія мяне цікавяць, это беларускія тэмы. І я жыву на такім шпагаце, да? І я знайшоў магчымасць здымаць то, пра што мне баліць, то, пра што я хачу пашукаць і знайсці свае адказы, але гэта амаль усе беларускія тэмы. І я спрабую знайсці у беларускай тэме больш глобальную тэму, каб это было б цікава ўсяму свету і атрымаць магчымасці здымаць фінансаванне, атрымаць магчымасць здымаць гэта, напрыклад, сродкі Міністэрства культуры Германии, як было за гэтым фильмом. Смотрите, давайте предположим ситуацию. Вот сейчас заканчивается передача, вы выходите на улицу, и к вам подходит вот вас, оказывается, там ждал какой-то полусумасшедший сценарист, и у него вот с собой там 30 листов
просто замечательного сценария, который вы его читаете и понимаете, что это, Мгм. как выражался... Бимба. Бимба, да-да. Это на азаровском, украинском. В общем, очень мощная штука, но там нет ничего про Беларусь, это какая-то общечеловеческая Мгм. история, но она классно подана, сцены хорошо прописаны. И вы понимаете, что, в общем, да, и она выглядит так, что, в общем, вы там послезавтра, условно говоря, приезжаете к себе в город, обращаетесь к людям, которые одобряют или не одобряют получение средств на фильм, и они прочитают этот сценарий и скажут, что, вот тебе Да. полбюджета Германии, делай, что хочешь. Вот вы займетесь этим всем, бросите Беларусь или нет? Я зраблю прапанову гэтаму сцэнарысту. Па-першае, я сам пішу сцэнары, мне это больш цікава. Бо я займаюся аўтарскім кіно, а яно базіруецца тым, што ты сам як аўтар пішаш сцэнар. Калі гэты сцэнар мне настолькі спадабаецца, я прапаную яму, што я буду працаваць над гэтым сцэнаром, але у вельмі вольных умовах я буду руйнаваць і пакідаць толькі тое, што мне цікава. І я, калі гэта магчыма, пагляджу, ці ёсць сэнс перанесці гэтыя падзеі ў Беларусь. Калі ёсць сэнс, то я буду пераносіць это ў Беларусь. Тому што зараз мне это больш цікавіць. Беларусь. Просто может быть случиться, а могло бы случиться так, что если бы год назад белорусы бы не вышли вдруг не осознали себя белорусами, а этот сценарист появился бы, то, в общем, сейчас вы бы не здесь разговаривали с беглым белорусским радио, а где-нибудь там у себя между Берлином и Амстердамом жили бы уже совсем забыли про Беларусь, оторвались от нее и остались бы, отъехали бы уже, не перестали бы жить на шпагате, как вы сказали. Могло бы такое случиться? Если бы не август прошлого года. Ці мог бы я здымаць фільм у Беларусі? Нет. Представим себе, что в августе белорусы никуда не вышли. Да. Александр Григорьевич просто еще раз получил допуск к власти. И, в общем, все как в 2015 году. Спокойно, тихо, как в болоте. И вы бы тогда перестали бы вообще думать про Беларусь? Тема беларускасці для вас беларуская? Она абсолютно назаўсёды. Як это перестать думать про это? Да, кстати, хотел спросить, откуда у вас белорусский язык? Вы на нем разговариваете. Как так получилось? Это моя сталая мова, я ўжываю... Давно? Да. З студэнцкіх часоў я абсалютна перайшоў на беларускую мову. А почему? Потому что у меня была такая вялікая прага размаўляць на сваёй мове. Мне хацелася неяк будаваць сваё некае грамадства і рэальнасць некую. А как это произошло, можете вспомнить? То есть день, когда его к чертовой матери. То есть не памятаю себя, кажется. Серьезно? Не памятаю. Может, какая-то книжка прочиталась? Или как? Да не, это было абсолютно такое, абсолютно сумленное решение. Шмат фактор, это же складно, так сказать. Чему ты почал здаваць кино? Это же процессы, якія трансформируют себя. И то же самое было с мовой. Опять без вопроса. Как случилось так, что Беларусь стала независимой? Я не знаю. Как так получилось, что ты в белорусском языке начал говорить? Хотя на нем в Минске почти никто не говорит. Я збираюсь. Это заходняя Беларусь. Это шмат мяняе. Баранеч. Я про іншае. Але это працяг зараз вы асэнсоўвалі тое, што адбывалася у сваім фільме, тое, што адбывалася, скажем, у жніўні і пазней у Беларусі, і, можа быць, вы знайшлі адказ на пытанне, якое мы тут спрачаліся не адзін раз. Скажем, вось гэты пратэст. Шмат хто кажа, што беларусы, безумоўна, для нас, для вока, было вельмі прыемна, калі вось ідзе калона, сотні тысяч чалавек і там десяткі тысяч чырвона-белых сцягоў. Калі людзі узялі ў рукі, хтосьці дастаў схаваны дзесьці там, невядома, зашыты ў падкладку дзедаўскага паліто гэты сцяг, хтосьці сшыў сабе сам, хтосьці яшчэ што, але кажуць, вы ж разумееце, што яны ж узялі гэты сцяг не таму, што гэта для іх святыня, нацыянальны сцяг, а таму, што это сімвал пратэсту. І шмат вось у чым, наколькі беларускасці, нацыянальнага было ў гэтым пратэсце. Это просто быў выхад нязгода там с Лукашенком, с падманам, с фальсіфікацыямі, са збіццём, з усім гэтым. Ці ўсё ж такі, як нехта спачатку спрабаваў падаваць, што вось пачаўся нацыянальна-вызвольны рух. Быў гэта нацыянальна-вызвольны рух, ці менавіта такога, у гэтым пратэсце менавіта такога нацыянальнай гэтай падмурку не было ніякага, на ваш погляд? Или гражданственность. Вельмі добрае пытанне.
Я вось, прынамсі, першы раз пра гэта пачаў думаць, калі пабачыў, як дыаспоры ў Германіі яшчэ да выбараў пачалі прыходзіць на першыя акцыі з чырвона-зялёным сцягам. І я пабачыў невялікую такую дыскамфорт з боку людзей, якія вельмі даўно прыехалі ў Германію, да, якіх называюць там старая пазіцыя. Да? І яны адразу спрабавалі растлумачыць людзям, што было б лепш, калі б ты прыйшла з бела-чырвоным-белым сцягам. Да? І я пабачыў адразу дыстанцыю паміж гэтымі дзвюма пакаленнямі. Да? І вельмі цікава, што калі я вярнуўся са здымкаў у Германіі, я даведаўся, што гэты чалавек, які раней прыходзіць чырвона-зялёным сцягам, зараз паўсюль ходзіць толькі з бела-чырвоным-белым. І вось эта трансфармацыя, я лічу, не была нацыянальнай. Я лічу, гэта была грамадская трансфармацыя у гэтым дакладным чалавеке. Што было ў Беларусі, гэта было вельмі лёгка адказаць зараз адным сказам. Я не ведаю, што гэта было. Я не магу сабе ўявіць, што гэта было толькі нацыянальнае, таму што мы маем справу зараз з зусім іншым пакаленнем, які жыве і вырасла на, па-перша, расійскамоўным інфармацыйным полі. Да? Якія выйшлі не толькі за мову, за сцяг, за герб, за пагонь, якія выйшлі, ўсё ж такі, гэта было таксама можна назваць рэвалюцыя маралі. Таму што людзі выйшлі, таму што яны зразумелі, што сусед суседа не можа гвалтаваць, забіваць. І я думаю, што тут было больш грамадскасці, чым нацыянальнага. Моя асабістая думка. Я лічу, што мы яшчэ не дайшлі да вось гэтага нацыянальнага, якое аб'яднавала б усіх, і як у выпадку з Фінляндіяй, выйшлі б все, калі вось гэты працэс трансфармацыі перайдзе з грамадскага ў нацыянальнае, бо гэта вельмі такі акуратны трэба працэс, да? Там вельмі можна вельмі лёгка з'ехаць у іншы бок, да? І стаць ужо не нацыянальным, а праванацыянальным. Да? І тут ужо пачнецца іншыя тэмы, іншыя працэсы. Я лічу, што мы яшчэ не дайшлі да гэтага ўзроўня, што мы толькі гэты рух быў нацыянальны. Я лічу, што гэта был... А трэба даходзіць. Потому что нам кажуть, ну поглядите, ж сучасный свет, глобализация, ну что тут, да, свобода, демократия, парламент, конституция, правы человека, права голоса, все это важно, ну а астатнее, ну глобализация, ну что тут уже цепляться за гэтую мову, да, за сцяг люди как бы проголосовали, вот, изменится, ну а все астатнее, ну. Ну, для мяне гэта пытанне не ўзнікае. Для мяне, конечно ж, трэба пераходзіць. Я лічу, што краіна не можа быць аб'яднана акрамя нацыянальнай ідэі. Я лічу, што без гэтага не можа быць зараз нават у сучасных умовах. Нават жывучы, як я жыву ў Заходняй Еўропе, я это адчуваю. Я адчуваю, што нацыю аб'ядноўвае нешта больш, чым магчымасць выбіраць, чым магчымасць ездзіць у вандраванне, атрымоўваць добрую зарплату, ездзіць у вандраванне на нейкі высп. Я лічу, што краіну аб'ядноўвае нешта большае, чым проста эканамічныя цудоўныя мовы, але без нейкай такой нацыянальнага падмурку. А есть какая-нибудь страна, на которую вы смотрите, и вам кажется, что вот это вот такая вот должна стать Беларусь? Вот к этому я и стремлюсь. Ну, вот как, мы не знаю, может, какая-нибудь земля в Германии там внутри. Ну, дакладна не Швейцарія. Ну, Я абсалютна не разумею эту краіну, але гэта іншая тэма. можно несколько назвать. Там. Вельмі добрае пытанне. А белорусы, сразу подскажу, обычно отвечают так. Очень нравится, как в Сингапуре, потому что там есть жесточайшая власть, и она эффективна. То есть, Не, как в бы Сингапуре не могу так сказать. у всех есть деньги. Но при этом очень нравится, что было как в Литве, потому что там хорошо. Я адразу нешта бок Галянды думаў. Мгм. Я лічу, што это вельмі, на мой погляд гледжання, гэта вельмі такая краіна, якая абсалютна з гістарычнымі традыцыямі, якая дбае пра сваю мову і вельмі добра усталявалася ў сучасным свеце. Эканамічна з галандцамі вельмі прыемна працаваць. Нават калі ў кінасферы ты разумееш, што эти людзі умеюць, ведаюць свой кошт, да, і яны адначасова вельмі вялікія прафесіяналы. Вось мне падаецца лепш глядзець у гэты бок.
Калі мы кажам про тое, што ўсё ж таки запыт у беларускім грамадстве, ну ці там не ва ўсім грамадстве, але там пэўнай частцы яе на вот такія катэгорыі як свабода, дэмакратыя, права голаса яно ёсць, то тое, што вот на сёння ўжо ёсць запыт на нацыянальны складнік, ну гэта сумнеўна. Але у такім выпадку казаць пра тое, што вот гэтым людзям, гэтай нацыі патрэбна нейкая менавіта нацыянальная ідэя, ці не зарана? Наша беларуская, Да. я лічу, што это ўжо запозна. Ну, чыста вось калі паглядзець на ўсіх нашых суседзяў, якія гэты этап прайшлі, колькі гадоў 200 таму? Плюс-мінус. Голландцы прошли лет 500. То Голландская революция, с ней вообще все началось. То, конечно, з гэтага пункту гледжання запозна. А з пункту гледжання вот спеласці грамадства, і вось зараз выходзіць Алексей Палуян да беларусаў і кажа, я прынёс вам нацыянальную ідэю. Ён кажа, слухай, ідэя гэта добра, а вот со сваімі вот этими вот нацыянальнымі штучкамі давай-ка вот міма. Ну, шчыра кажучы, зараз той самы можа момант, які зараз вельмі патрэбны. Таму што калі людзі шукаюць нацыянальна нешта, увогуле, калі давайте зараз просто скажам пра ідэю, то усе яны гэта чакаюць, калі яны у разгубленасці не могуць нічого знайсці, і ім патрэбна надзея. І менавіта зараз той час. Все пытаюцца ў мастакоў, і нават у мяне кожны паказ, кожная размова пасля фільма Q&A. Ну калі мы пераможам? Вы ж рэжысёры ж павінны разумець. Я кажу, рэжысёры, мастакі задаюць самі пытанні самому сабе спачатку, а пасля гэта пытання для сябе перапрацоўваюць, шукаюць адказ. У гэтым працэсе яны знаходзяць адказ, а можа нават не знаходзяць, але ў гэтым працэсе надаюць надзею і матэрыял для разважання для гледача. Самому адказ на это пытанне. Таму я кажу, у меня няма адказа. А может, белорусам для них неприемлема сама вот эта история про то, что нужно что-то там обсуждать. Должен прийти какой-то жесточайший с усами и сказать, что белорусская вот вам идея... национальная идея. И они в вас тоже видят такого жесточайшего усатого автора, который типа давай. Я не думаю. Я думаю, это питание, видите, я думаю, что, по-перше, отказ на первое питание. Смотрите, к вам обращаются как к истине в последней инстанции. Ну, как бы вот мы тебя назначаем усатым жесточайшим, и, в общем, все, что ты скажешь, истина в последней инстанции. Или они у вас спрашивают вашего мнения? У них там какая-то своя дискуссия? Не, они пытаются мое меркаванне. Потому что все зараз вельми разгублены, стомлены. Мы еще ведаем, каким зараз стане белорусы. Да? И все зараз... По-моему, они в лучшем своем состоянии за последние лет 300. Выдатна. Тады гэта менавіта той самы час, калі зараз пачаць разважаць, якая ідэя за гэтым. То, што зараз мы пражылі, гэта толькі вось гэта падзея, пасля якой мы павінны зрабіць некую ідэю, зразумець, што далей. Да? Таму што ў такім стане ніякае грамадства, нават самае высокаадукаванае, высокаразвітае не можа існаваць. Зразумела кожнаму з нас. Пытанне, што далей і як. І нават пытанне як самае галоўны прыклад у мастацтве. Не пытанне што, а як? Як галоўны герой пражывае гэта жыццё? Як? Гэта самае цікава. І вось пытанне як залежыць ад кожнага ад нас, мне падаецца. Я думаю, трэба неяк паспрабаваць самому для сябе знайсці, і вось гэты прыклад будзе прыкладам для іншага. Як аб'яднацца? Вось я думаю, гэта зараз той час для аб'яднання сёння. Таму што ўжо вось, можа, нават моя хата з краю, гэта таксама трапны выраз для беларусаў, але мне падаецца, ўжо не той час. Уже не час маўчаць, час крычаць. Пытанне толькі, як аб'яднацца і крычаць. Ці гэты крык яшчэ дапаможа? Ці, можа, ўжо трэба не крычаць, а нешта наступнае? Таму што час крычаць уже быў даўно. Гэты час мы таксама неяк праспалі, праелі, зрабілі выгляд, што ўсё окей. Я шмат у чым з вамі згодны, што гэта самы лепшы зараз можа нават час для нас. Але ці ёсць сапраўды запатрабаванасць? Вот вы кажаце, людзі падыходзяць, у мяне, правда, ёкнула сэрца, я думаў, зараз вы скажаце, падыходзяць і пытаюцца, якая ў нас нацыянальная ідэя? А яны пытаюцца, так калі пераможам? Ну вот, да, але гэта іх цікавіць. Але ці сапраўды іх вот ужо дзесьці яны пачынаюць задумвацца, ну, а
Ну добра, некалі вот пераможам, а што далей, вот нейкая ж ідэя нацыянальная павінна быць. Гэта ёсць, вот адчуваеце вы? Когда переможем, будет новый Ну, вось усатый жесточайший, только просто лучше, чем старый? Или как что-то более интересное появится? ну, вось цікава, наконт гэтага было размаўляць Светлана Алексеевич. Мы калі ў Берліне пабачыліся пасля паказу, она вельмі цікавую трапную рэч сказала. Для яе гэты фільм это такі вось хор галасоў, гэта галасы, да. Яна шмат працуе ў гэтым накірунку, вельмі шмат для яе важная тэма галасоў. Яна вот сказала, што для яе было б добра, калі б у фільме яшчэ было больш галасоў. І яна сказала, што мы самі не разумеем, што далей, якая ідэя. І я думаю, што у нас, у тых беларусаў, які падыходзяць да мяне, пытаюцца, што далей, гэтага няма яшчэ. І вось гэта, можа, і ёсць тая праблема, што мы пакуль самі не глядзім на некалькі крокаў наперад. Мы толькі вось разважаем, што вось заўтра, вось зараз. А насамрэч, вось гэты наперад глядзець і разумець, куды мы ідзем, гэта вось яшчэ няма у маладога пакалення, мне падаецца. У больш сталага вось пакалення Светланы Алексеевич, пакалення нашых бацькоў, якія ўвесь час задаваліся гэтым пытаннем. Яно ёсць і было. Але нешта ў нашых новых гэтага няма. Мы жывем неяк сённяшнім дзён, мне падаецца. Мы не задумваемся пра заўтрашні, а нацыянальная ідэя менавіта пра дзень заўтрашні. І паслязаўтрашні. Я думаю, пра дзень нават сённяшні. Добра, у такім выпадку, калі яны не задумваюцца, ці яны как бы не думаюць пра гэта, ці чакаюць, пакуль нехта падкажа. Нацыянальная ідэя ад Алексея Палуяна. Якую б вы маглі прапанаваць? Ці, можа быць, калі не прапанаваць, бо нехта кажа, я не гатовы ўсёй нацыі беларускай прапаноўваць нейкую ідэю. Кажам, нацыянальная ідэя ў адпаведнасці, з якой вы жывіце сам. Я спрабую казаць пра тыя тэмы, пра той свой боль у межах беларускасці, якую я магу рабіць, казаць так, каб гэта было сумленна. Каб это было сумленна для мяне самому, у першую чаргу. І калі я адчуваю, што это сумленна для мяне, то это будзе сумленна для іншага гледача. Таму моя нацыянальная ідэя — гэта казаць пра ту Беларусь, якую я люблю, казаць так пра Беларусь, каб гэта было сумленна, і разумець, што ніхто, акрамя цябе, гэта не будзе больш рабіць. Цудоўная нацыянальная ідэя, самому жыць. А калі ўсё ж такі падумаць над тым, што прапанаваць усім беларусам. В Амстердам. Хаця это словы «ніхто, акрамя цябе». Можа, гэта быць, да. Дзякуй вялікі за такую выдатную нацыянальную ідэю. Що ж такі, тры словы. Я заўсёды хацеў, каб мне далі, як у французаў, свабода, роўнасць, братэрства, так і тут. Ніхто апроч цябе. Дзякуй вялікі. Гэты кубачак прывезены яшчэ з Беларусі. Можна сказаць, рэшткі ад таго, што мы мелі ад ідэі X, ад Еўрарадыё, ад крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Такі вось прэзенцік вам на памяць. Піце з яго каву, гарбату ці шнапс у сваіх нямецкіх землях і памятайце пра Беларусь, бо ніхто апроч цябе. Алексей Палуян, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце нас і рабіце сваю справу, бо ніхто акрамя вас.